Адам Міцкевіч. Дзяды. Частка чацвёртая. Дом ксяндза. Стол накрыты. Толькі што скончылася вячэра. Ксёндз, пустэльнік, дзеці. На стале дзве свечкі. Лямпада перад абразом Божай Маці. На сцяне гадзіннік з боем. Я зняў усе жалобныя пахавальныя покрывы, што ляжалі ў трунах. Я заглушыў велічную суцяшальнасць усёдаравальных прамоваў, каб толькі зноў і зноў паўтараць сабе: Ах, усё гэта было не так. Тысячы весялосцяў назаўсёды скінутыя ў бездань. І вось ты стаіш тут самотна і ўспамінаеш іх. Пакутнік, пакутнік. Не чытай адразу ўсю разарваную кнігу мінулага. Ці не досыць жалю? Жан Поль. Ксёндз. Выйдзем, дзеці, за стола. Зараз па надзённым хлебе мы памолімся. Хвала Айцу нашаму на небе. Дзень увесь, імша ў касцёле, хрысціянскіх душаў свята, што ад нас вышэйшай воляй на пакуты ў чысцец узяты. Ахвяруем за іх Богу. Вось найлепшая навука, дзеці. Часам тым, ксёндз. Хто там? Нехта ў дзверы стукаў. Уваходзіць пустэльнік, дзіўна апрануты. Дзеці. Ісус, Марыя, ксёндз. Хто там ля парога? Хто ты такі? Нашто? Навошта тут? Дзеці. Мярцвяк, мярцвяк, нябожчык, склют. Ах, згінь! У імя Бога на крыжы! Ксёндз. Брат, стой! Хто ты? Не бойся, адкажы. Пустэльнік. Так. Труп. Нябожчык, мае дзеці. Ах, тату, не кранай! Што ж гэта? Пустэльнік. О не! Нябожчык толькі я для свету. Пустэльнік я. Мяне вы зразумейце. Ксёндз. Куды ідзеш парой начною? Хто ты? Ці ёсць імя зямное? Дазволь прыгледзецца бліжэй, быць можа, дзесь бачыў я цябе. Што ж, нам паведай, адкуль ты, браце, і якога роду? Пустэльнік. О так. Бываў я тут у маладосці годы, да смерці. Будзе ўжо 3 леты. Нашто імя маё табе патрэбна, ксёнджа? На пахаванні ці выпытваюць у дзеда, што б'е ў звон па мёртвых? Хто пайшоў са свету? Нашто цікавасць? Ты кажы малітву ціха. І я памёр, вось так, для свету. Нашто цікавасць? Ты кажы малітву ціха. Імя маё. Не, рана, каб паведаць мог бы. Іду здалёку, з пекла альбо раю, і зноў імкнуся да таго я краю. Калі, мой ксёнджа, знаеш, пакажы дарогу. Ксёндз. Шлях смерці не хачу паказваць анікому. Аблудным могуць быць ксяндзы павадырамі, пустэльнік. А іншыя ў малых пакоях свайго дому блукаюць, не зважаючы, што за дзвярамі. Пакутуе народ, альбо каханак гіне, і ты сядзіш спакойна з дзецьмі пры каміне, сагрэты, злашчаны, а я ў слаце і цемры. Ці чуеш ураган, які зрывае дзверы, маланкі бліскаюць і стогнуць громы? Ах, блаславёнае жыццё малога дому! Хто мілосці не знаў, жыве той шчаслівы, і ўночы спакойна, і ўдзень нетужліва за сценамі ўласнага дому. Ты з палацаў да мяне сыдзеш, мілая, да хаткі, знойдзеш кветкі, нашы ўзгадкі, сэрца чулае ўва мне. Бачыш птушак за ляцанкі, чуеш звон струменіка. Для каханка і каханкі ёсць будан пустэльніка. Ксёндз. Калі мой дом ты хваліш і цяпло камінка, глядзі, служанка падкладае дровы. Пагрэйся ў нас, сядай, час варты адпачынку. Пустэльнік. Пагрэйся. От парада, ксёнжа, от жа словы. Не ведаеш, вось тут палае у дождж і град агонь. Ён ува мне палае, калі я снег бяру ў далонь, ці лёд да сэрца прыціскаю, і снег кіпіць, і лёд знікае, і пара бухае з грудзей. Агонь палае. Стапіў бы скалы і крышталі, мацнейшы ён за гэты ў зале ў мільён разоў. І ў тым запале і снег кіпіць, і лёд знікае, і пара бухае з грудзей. Агонь палае. Ксёндз не слухае. Палонны ён сваіх ідэй. Аднак прамок наскрозь ты з ног да галавы, увесь збялеў, дрыжыш сцяблінкаю травы, хто б ты не быў, стаміўся цяжкаю дарогай. Пустэльнік. Хто я? Не, вельмі рана, каб паведаць мог бы. Іду здалёку з пекла альбо раю, і зноў імкнуся да таго я краю, але тым часам дам табе перасцярогу. Ксёндз. Паводзіць з ім сябе іначай я павінны. Пустэльнік. Шлях смерці ведаеш? Мне пакажы дарогу. Ксёндз. Выводзіць на дарогу, праўда, доўг мой. Але ад веку і да змроку дамавіны табе той шлях, павер мне, будзе доўгім. Пустэльнік збянтэжана, са смуткам, сам да сябе. Ах, як імкліва я прабег шлях доўгі! Ксёндз. Таму ты вельмі змучаны і хворы. Мацунак трэба. Ежу прынясу, напоі. Пустэльнік. А потым пойдзем. Ксёндз. Зробім на дарогу зборы. Ты згодны? Пустэльнік. Так. Ксёндз. Не стойце, дзеткі, вы за мною. Мы ў доме нашым маем госця, пакуль прыйду, пабаўце ягамосця. Дзіця разглядае пустэльніка. Чаму вас пан апрануты дзівосна? Як страх альбо злачынец з нейкай байкі? Пашыты ўбор закраўкаў розных, на скронях ссохлая трава і лісце, дзіравая кашуля, а пад ёй кітайка. А на шнурочку што там? Бляха? Каралі вунь, нізанка шкла кавалкаў. Ха, мой бог, васпан, падобны вы да страха. Пустэльнік. Нядобра, дзеткі, што вы кпіце. Я калісьці, паслухайце, і сам быў хлапчуком някемным. Жанчыну бачыў, выгляд, як і мой, нікчэмны. Сукенка рваная, на скронях лісце, да вёскі падышла. Сяляне ўсім натоўпам нябогу абступілі. З гікам захаплення давай яе цкаваць насмешкай, крыкам. Хто торгаў за плячо, хто пальцам тыкаў. Смяшок адзіны вырваўся ў мяне раптоўна. Ці не за тое ты мяне караеш, Божа? Цяпер на мне падобнае адзенне. А хто з нас наперад ведаць можа, які я быў шчаслівы? Хто мілосці не знаў, жыве той шчасліва, і ўночы спакойна, і ўдзень нетужліва. Ксёндз прыходзіць з віном і ежай. Пустэльнік з вымушанай весялосцю. Ці песні сумныя ты любіш, ксёнжа? Ксёндз. Тых песень шмат я слухаў, воляй Божай. Надзей не траць, па смутку час уцехаў самых. Пустэльнік. Ад яе паехаць млосна, да яе зусім няпроста. Няхітры спеў, а змест у ім сур'ёзны. Ксёндз. Пасля раскажаш, зараз лыжку патрымаеш. Пустэльнік. Няхітры спеў, ёсць думкі лепшыя ў раманах. З усмешкаю бярэ кніжкі з шафы. Жыццё нябеснай Эляізы, ксёнжа, знаеш? А Вертара «Агонь і слёзы». Зведаў многа я выпрабаванняў, смерць хіба мне толькі дасць спакою, ці абразіў я каго каханнем, заплачу за ўсё сваёй крывёю. Дастае стылет. Ксёндз. Што робіш ты, шалёны? Ці так можна? Хутчэй жалеза ў похвы зноў пакласці. Ты хрысціянін, але думаеш бязбожна. З Эвангеллем знаёмы? Пустэльнік. Знаеш ты няшчасце. Што ж, добра, не прыйшла яшчэ хвіліна. Палаюць свечкі тры. 9-я гадзіна. Зведаў многа я выпрабаванняў, смерць хіба мне толькі дасць спакою, ці абразіў я каго каханнем, заплачу за ўсё сваёй крывёю. Мне мілей цябе няма на свеце, ты чароўная, нібы рамонак, родная, але не мой ты квецік, прыкаваў цябе чужы пярсцёнак. Калі ты Гёте знаеш у арыгінале, то галасок яе пад трэль фартэпіяна сам уяві. Пра што я? Не, ты толькі хваліш, пра святасць думкі, гэта абавязак сану. Аднак жа любіш кніжкі свецкія, зямныя. Але ж разбойныя ўсе кніжкі тыя. О, маладосці неба і пакуты! У іх знявечаны цягліцы маіх скрыдлаў, я вышынёй бязмежнай скуты, і на зямлю не скіраваць мне лёту. Каханак ува сне спароджаных прывідаў, не терпячы зямных дзей тлумнага звароту, з пагардай да істот, на кім салёны смутак, шукаў, паўсюль шукаў той боскае каханай, якой у сонечным ніколі не бывае свеце, якую толькі у хвалях пены ўяўнай дыханне страсці мне стварала, і ў кветкі апранаў маіх мрой ветер. Але я ў часе тым не бачыў ідэалу, і праз маруднасць дзён у залатым вяку мінулага я прагнуў апынуцца. Лунаў у паэтычным паднябессі, блукаючы па пушчах, багне і пяску. Стамлёны патанаў у брудную раку уцех, а ўсё ж паспеў я азірнуцца, і вось яна знайшоў, не там, не дзесьці, каля сябе. Мой лёс быў да яе імкнуцца, каб назаўсёды страціць на сваім шляху. Ксёндз. Я разумею боль твой, нешчаслівы браце. Ва ўсім надзея ёсць. Ты сам не ідзі ў пакору сваёй журбе. Паслухай, а даўно ты хворы? Пустэльнік. Я хворы? Ксёндз. Ці даўно гаруеш ты па страце? Пустэльнік. Даўно? Я слова даў, паведаць не магу. А можа, іншы хто раскажа. Сябар мой, заўжды мы дзелім з ім і радасць, і тугу. Ах, як утульна, цёпла тут, мір і спакой. Хаця знадворку дождж і стогны ветру злога, чакае сябар мой, напэўна, ля парога. Нас разам вір кудасаў грозных наганяе. Ах, сябра ў дом пусці, суцеш яго бяду. Ксёндз. Перад няшчасным дзверы я не зачыняю. Пустэльнік. Стой, стой, дазволь яго я прывяду. Дзіцё. Тата, хто такое бачыў? Адзенне ў дзірках на палову і бегае, і абы што гаворыць. Ксёндз. Хто з гора пасмяецца, той і сам заплача. Не смейся. Чалавек ён бедны, вельмі хворы. Дзеці. Ён хворы, але бегае, нібы здаровы, здаровы з твару, а на сэрцы мае рану. Пустэльнік цягне яловую галіну. Эй, брат, хадзі, хадзі! Ксёндз. Вар'ят рахманы. Брат мой, хадзі, пагрэйся ля каміна. Дзеці. Ах, тата, паглядзі, што цягне ў дом ён. Разбойнік быццам бы, трымае сук яліны. Пустэльнік да ксяндза, паказвае на галіну. Сяброў пустэльнік мае ў лесе цёмным. Цябе здзіўляе яго постаць? Ксёндз. Што? Чыя? Пустэльнік. Майго прыяцеля. Ксёндз. Каго? Таго кія? Пустэльнік. Нязграбны, так. Ён навучаўся ў лесе цёмным. Дык павітайся! Дзеці. Стой! Што робіш? Ах, пракляты забойца, прэч пайшоў! Заб'еш нам тату! Пустэльнік. Так, дзеткі, ён забойца люты і закляты. Заб'е, але сябе сам толькі, як і я. Ксёндз. Апамятайся, брат, навошта елка гэта? Пустэльнік. Не елка, аджа галава, ах, ксёндз вучоны. Прыгледзься лепей. Кіпарыс зялёны, мой сімвал лёсу і расстання мета. Раскажуць кнігі пра мінулыя гадзіны. Святымі ў грэкаў дзве былі расліны. Не знаў, хто ад каханай здраду і папрок, той міртавы ў знак гонару насіў вянок. Галінка кіпарыса мне напомніць словы, калі яна яе зламала. Будь здарова! Галінку я схаваў, мне верна яна служыць. Не чулая, а чулыя ці болей людзі. Мой плач і скаргі цяжкія яе не нудзяць. Адзіная з прыяцеляў цяпер са мною. Жыццё бадзяжнае хвіліну за хвілінай і тайны сэрца ведае мае. Вы з ёю паразмаўляйце. Я сам-насам вас пакіну. Да галіны. Паведай, як даўно па любай плачу. Даўно. Гады ідуць, не, імкліва скачуць. Я помню, кіпарыс узяў з яе далоні, маленькі лісцік быў, што кудзярок на скроні. Я пасадзіў яго далёка, на пустыні, і шчодра паліваў гарачых слёзаў плыняй. Пабач, якая з лісцікаў зышла галінка, даволі сталая раслінка. Калі ад гора страчу свету відарысы, няхай закрыюць ад разгневаных нябёсаў маю магілу косы кіпарыса. Ах, колер быў яе валосаў, што ў кіпарыса маладога. Глядзі, не адарваць мне кудзерка малога. Ах, кудзярочак ад дзявочых косаў, як толькі да сябе яго прыклаў, у грудзі валасніцай корстка ўрос ён і сотнямі асіных джалаў запалаў, упіўся ў цела. Боль мой несуцешны, вялікія пакуты, ах, я вельмі грэшны. Ксёндз. Цішэй. Ты словы шчырыя спагады прымі. Нястерпны боль. Ах, дзеці, дзеці, пакайся за грахі, адна парада. Гасподзь даруе іх на іншым свеце. Пустэльнік. Грахі? У чым яны? Няўжо то праўда? Нявінная мілосць жахлівай мукі варта? Даў Бог каханні і прывабнасць дзеля жарту? Душы абедзве ланцугом выроку звязаў навечна ў зорную хвіліну. А да таго, Як узяў іх са святла вытоку і скураю пакрыў бы тленнаю прасцінай, душа была адзінай. Цяпер вакол нас мора злосці б'ецца, расцягнуты ланцуг, але яшчэ не рвецца. Нам разысціся назаўжды перашкаджае, але нідзе не можам мы спаткацца блізка. І лёс душы дзве разам вымушае кружыцца з прыхамаці вольнага вятрыска. Ксёндз, што Бог з'яднаў, то раз'яднаць не могуць людзі. Пакуты вашы скончацца, мо шчасце будзе. Пустэльнік. Хіба вось узляцім над сваім прахкім целам, душа з душой зліюцца ў новай дзеі, бо тут паміж людзей памерлі ўсе надзеі, расстанне вечнае для нас на свеце белым. Перада мной мінулага ўстае карціна. Іду па садзе, восень, холаду павевы, малітваў і псальмоў перабіраю спевы, каб думы збіць. На ранку з'ехаць я павінны, як адшукаць для сэрца мяккага адвеку браню, стрываць апошніх словаў небяспеку. Блукаў па зарасцях, куды глядзелі вочы, была прыемнай ноч. Таксама ўспамінаю, расінкамі пакрылася ўся шыр зямная. Прайшоў нядаўна невялікі дожджык, і мгла ахутала разлогі, быццам мора снегу, а з края аднаго ідзе лавінай хмара, з другога месяц прычакаў зары пажару. У небе зоркі тонуць па начным абегу, а ўверсе астрачка мігціць усходняя. З тае пары вітаюся я з ёй штодня. Я паглядзеў вакол, там блізка, ля альтанкі прыкмеціў неспадзянкі. Бялеецца сукенка паміж дрэваў цёмных. Яна стаіць, як помнік над магілай. Зірнула і адбегла, матыльку падобна, спынілася, а вочы ўзняць не мае сілы. На бледным твары выраз мукі, жалю, а на шчацэ зіхціць слязінка. Я непрыкметнай падышоў сцяжынкай. На раніцу, сказаў, з'язджаю. Бывай, мне адказала. Я пачуў ледзь-ледзь. Забудь, забудь. О, лёгка толькі гаварыць. Скажы, ці можаш, любая, свой цень скарыць, каб за табою не пасмеў ляцець? О, лёгка толькі гаварыць. Забудь. Годзе сэрцу палыхаць, кожны выйдзе на шлях свой. Буду век цябе помніць. Не магу я быць тваёй. Ах, толькі помніць, раніцай з'язджаю, бяру за рукі, лёгка паціскаю. Пекная, як сам анёлак раю, прыгажэйшая за ўсіх дзяўчына, погляд ясны, быццам сонца ў маі, што люструецца ў крыніцы плыннай, пацалунак, кветкі боскай песцік, як прамень зліваецца з праменем, як сплятаюцца дзвюх лютняў песні ў гармонію адным імкненнем. Сэрцы, вусны сцяліся ўжо разам, і душа душу пачуццем паліць, неба і зямля адзіным звязам каля ног трапечуць, б'юцца хваляй. Ах, ксёнжа, не прачуеш ты майго расказа, бо не кранаў каханкі вуснаў ані разу. Блюзнераць хай гулякі ў свеце, тваё сэрца ўжо скамянелае, ці здатна разагрэцца? О, любая, я зведаў неба вышыню, калі цябе пацалаваў упершыню. Пацалунак, кветкі боскай песцік, як прамень зліваецца з праменем, Як сплятаюцца дзвюх лютняў песні ў гармонію адным імкненнем. Хапае дзіцё і хоча пацалаваць. Дзіцё ўцякае. Ксёндз. Не бойся, ён нам роўны чалавек, набожны. Пустэльнік. Ад нешчасліўца уцякае кожны, нібыта ад страшыдла з пекла. Ах, і яна таксама збегла. Бывай здаровы! І па-за вясніцамі знікае вокамгненнай бліскавіцаю. Да дзяцей. Чаму так хутка ад мяне пабегла? Чым напалохаў? Позіркам нялоўкім, ці гэстам альбо слоўкам? Прыпомніць мушу змрочнае насланне. Ах, не! Як на сваёй далоні бачу выразныя малюнкі нашага расстання, а словы развітання. Ці няўжо іх страчу? Ах, ксёнджа, развітання словы. З'язджаю я, бывай здарова. Бывай. І кіпарысаву галінку адрывае, апошняе, што лёс нам пакідае. Сказала і па-за вясніцамі зіходкай знікла бліскавіцаю. Ксёндз, мой браце, шчыра спачуваю твайму болю. Павер, ёсць бедакі, не параўнаць з табою, а колькіх я правёў да вечнага спакою. І бацьку з маці ўжо даўно я пахаваў. Анёлкамі на неба ўзяты дзетак двое. Там і мая сяброўка шчасця і нядолі. Ах, моя жонка, як яе кахаў! Ну што ж рабіць? Бог да сябе забраў. Няхай вяршыцца ўсё ягонай воляй. Пустэльнік. Што? Жонка! Ксёндз. Успамін той сэрца разрывае. Пустэльнік. Чаму так? Дзе не азірнуся, плач па жонках. Віны няма. З тваёй не быў знаёмы жонкай. Уцеху ад мяне прымі, мне бачна звонку, ужо да смерці не была яна жывая. Ксёндз. Як то? Пустэльнік. Бо дзеўчына, што жонкаю названа, жыўцом нібы ў зямельку пахавана, ад бацькі, маткі, сёстраў, брата, сябровак блізкіх і ад гульняў, святаў адмовілася над чужым парогам. Ксёндз. Хаця заслона жалю твае словы пакрывае. Па кім гаруеш? Падаецца, што жывая? Пустэльнік. Жывая? Так мне ёсць за што аддзячыць Богу. Як? Ты не верыш? Але што табе здаецца? Дык прысягну, укленчу ля крыжа, мой ксёнджа. Яна памерла і ажыць не можа. Смерць нам розная даецца. Ёсць звычайная, будзёнка, паміраюць муж ці жонка, дзед стары. Ох, паміранне адбываецца штохвілі. Так пайшла ад нас Марыля, што спявала на паляне. Там, дзе Нёманавы плыні струмяняцца па даліне, быў зялёны курганок, а па ім, нібы вянок, церні, ружы і маліна. Ах, то жорсткая карціна. Калі пекнасць у жыцця квеце толькі ўзышла на свеце, развітацца мусіць з любым светам, бледная злягла ў пасцелі, як імглісты ў небе ранак, сталі побач і знямелі. Смутны ксёндз каля галоўкі, засмучоная чалядка, засмучоная сяброўка і смутнейшая з іх матка, найсмутнейшы там каханак. Паглядзі, краса спадае, позірк ясны замірае, але свеціць, яшчэ свеціць. Вусны былі ружа ў цвеце, бляск губляюць пурпуровы, як з півоні выпадкова выляцеў пялёстак вузкі, сіні цень упаў на вусны. Узнялася ледзь над ложкам, абвяла усіх вачыма, потым сцішылася ў ложку з белаю смугой на твары. Халаднеюць рукі, ножкі, сэрца б'ецца слаба, зараз перастане, ах, дзяўчына, вочкі, зыркі ярамонкі, ззялі, быццам дыямэнты. Паглядзі, яны схавалі промнік у маім пярсцёнку, так палалі яскі трапяткія ў зрэнках, духу іскры загасалі, як цьмянее бляск пэрлінкі, як вясёлыя расінкі застываюць у крышталі. Узнялася ледзь над ложкам, абвяла усіх вачыма, потым сцішылася ў ложку з белаю смугой на твары. Халаднеюць рукі, ножкі, сэрца б'ецца слаба, зараз перастала. Ах, дзяўчына, Дзіцё. Памерла? Так? Якая страта? Знаёмая альбо малодшая сястрыца? Мы спачуваем шчыра, мы і тата. Хай ёй спакой адвечны свеціць, штодзень мы будзем за яе маліцца. Пустэльнік. Бывае смерць такою, дзеці, але страшнейшая другая, што не бярэ вось так адразу, пакутлівая і даўгая, дваіх палоніць і за рукі водзіць, і толькі нішчыць у мяне надзею, а ёй ніколечкі не шкодзіць. Яна жыве, па свеце ходзіць, мо колькі слёз аброніць з веек, і пачуццё ў яе ржавее накшталт жалезнага каркаса. Дваіх палоніць смерць такая разам, і толькі нішчыць у мяне надзею, а ёй ніколечкі не шкодзіць, здароўем і жыццём квітнее. Хто так памёр, сказаць не смею. Жахліва, дзеці, бо тут перад вамі стаіць мярцвяк з адкрытымі вачамі. Памерла, плачу несціхана, і людзі збегліся наўкола. Хтось рот шырока раззявае і лаецца майму падману, другі смяецца ва ўвесь голас, крычыць: «Вар'ят, яна жывая!» Не вер пустому выскаляку, якія чуткі б не тварылі, мне сэрца, ксёндз, дало адзнаку: няма Марылі. Ёсць трэцяе аблічча смерці. Смерць вечная, як у пісанні. Таму не будзе пакаяння, хто шлях зямны пры ёй завершыць. Яна мяне чакае, дзеці. Яна пільнуе дух мой грэшны. Ксёндз. І перад светам, і перад сабою, чуеш? Ты больш, чым перад панам Богам грэшны. Бо чалавек не дзеля слёз ці жартаў смешных народжаны, а каб тварыць дабро ўсім людзям. На ўсё жыццё іспыты Бог табе рыхтуе. Забудь пра драбязу сваю і перад светам уласны гонар прыстудзі. Мы разам будзем гасподні слугі да апошніх летаў. Не ў час у труне спачыць адно гультай спрабуе, пакуль яго сам Бог трубою не абудзіць. Пустэльнік. О, ксёнжа мой, неверагодна, звыш цудоўна, няўжо тут дзеяць чарадзейства штукі, альбо падслухаў нас, згадаў усё даслоўна. Я чуў такія ж ад яе навукі, як з вуснаў яе ўзяты паслядоўна увечар той, У часе развітання. О так, была тады пара казання, і колькі словаў вымаўлена чынных: сябры, навука, слава і айчына. Ад сцен цяпер накшталт гароху, граду яны адскокваюць стракатаю гурмой. Калісь паэзія дух распаляла мой, спаць не давала слава Мільтыяда. Маладосць, над даляглядам дзёрзка сонцам узлятай, чалавецтва ўсё паглядам працінай ад края ў край. І ўсё, што мроіў малады герой, развеяў подых любай, толькі цень ад згадак лунае, як пылінка па-над ганкам, якую матылёк прагоніць часам, якую і яна ўдыхнуць магла б міжвольна, а хоча збудаваць на ёй палацы, замкі. Я камаром стаў, яна думае атлясам, які плячмі нябёсы зрушыць здольны. Дарма. Адна іскрыца ёсць у чалавека, якая запаляецца ў нясталым веку. Мінерва подыхам яе расквеціць, і паўстае ў неразвітых плямёнах мудрэц, які заранкаю Плятона праз 1000 гадоў нам свеціць. З іскрыцы той успыхвае паходня, што волату пакажа шлях вялікай мэты, праз дабрыню альбо злачынства ў сотню, з кія пастушага ён зробіць бармы свету, альбо адзіным махам трон трывалы скіне. Нябянка іншы раз жыццё дасць той іскрыне. Тады яна ў сабе тлець будзе да канца, як у магільні рымскай кнот у каганца. Ксёндз. О мой герой, у жалях, што так сэрца раняць, ты не злачынец, а пакутнік страсці. Бляск гожасці яе, што для цябе насланне, не можа быць прычынай гора. Ці няшчасце, што гэтак моцна ты кахаеш? Наследуй без хвілін вагання душу і пачуццё нябеснае істоты. Вяртаецца злачынец, закаханы ў цноту, а ты, цнатлівы, да злачынства парываеш. Тут перашкода паўстае між вамі. Вы зоркі дзве, схаваныя імглою. Чакай! Імгла спадзе перад вачамі, і вы з'яднаецеся над зямлёю, расстаўшыся з зямнымі ланцугамі. Вам пачуццё празмернае пан Бог прабачыць. Пустэльнік. Ты ведаеш пра ўсё, што гэта значыць? Яе душа, як твар прывабны, свеціць, зямны ланцуг на небе будзе збіты. Пра ўсё ты ведаеш, падслухаў нас нібыта, прамовіў словы, што ў сакрэце былі ў самым сэрцы скрыты ад блізкіх нават мне людзей. Адну руку, трымаючы на кіпарысе, другую мы паднеслі да грудзей. Пра ўсё маўчаць навекі пакляліся. І я узгадваю аднойчы, калі ў час жывапісу незнарок, як па-над струнамі мелодыю смычок, мой пэндзаль раптам вобраз вынайшаў дзявочы. Сябрам малюнак паказаў, ён іх не ўзрушыў, пачуцці ім забава. Нам жыцця патрэба. Душы не мае вока, што не бачыць душаў. Халодным цыркулем яны паставяць меты, на пекнасці, як астраном на карце неба. Інакшы зрок каханкі маюць і паэты. Кахаю гэтак, што на тым партрэце я мілых вуснаў не наважуся крануцца. Шапну дабранач ёй пры ззянні зор суквецця, калі трапеча лямпа ў пакоі. як лучынка. І я раскрыць каўнер не смею, распрануцца, пакуль на вочы кіпарысаву галінку не пакладу ёй. Хтось з калегаў хутка празнае пра журбы маёй прычыну. Нагода ёсць пусціць пасмешку, чутку. Хтось пазяхне: «Ай, так сабе дзяўчына», другі дадасць: «Ды ён зусім дзіцятка». Ах, той стары з праклятым розумам сваім нас, пэўна, выдаў. Вось разгадка! Апавядаў на рынку дзецям, бабам, а затым з тых дзетак ці натоўпу хтосьці не стрымаўся, на споведзі табе ва ўсім прызнаўся. Маіх прызнанняў ты падступна дамагаўся. Ксёндз. Нашто мне плёткі і шляхі падступныя? Хоць блытаны расказ твой незвычайна, таму, чый зрок бяздушшам не прытуплены, не цяжка разгадаць, каханка, тайны. Пустэльнік. То праўда. У людзей такая ёсць натура. Боль цэлы дзень у сэрцы сцішана таіцца, а ўночы ува сне ўзнікае бурай і выдаць можа чалавек душы тайніцы. Даўно, даўно выпадак стаўся такі ж самы. Па першым з ёй спатканні я прыйшоў дадому, лёг спаць і, слова не сказаўшы а нікому, прыходжу ранкам з прывітаннем я да мамы, мне мовіць: «Сын, зрабіўся вельмі ты набожным. Ноч безупынна шэпчаш страсныя літанні адной Марыі, найсвяцейшай панне». Я зразумеў памылку, замыкаў пакой. Цяпер жа не магу быць асцярожным. Не маю дома. Там, дзе лягу, ложак мой. Я часта летуценю. Думкі нібы хвалі, і шторм ідзе, і хмар кіпенне. Вось бліснулі маланкаў іклы, абрысаў тысячаў імгненне пачвараю адной паўсталі, ды і зноўку зніклі. Адзіны абразок не можа ў цемры скрыцца. Я лягу на пясок, зірну ў зямныя нетры, ён нібы месяц на вадзе іскрыцца, і не крануць яго, як не крануць паветра. Ці зрок імкне мой у нябёс крыніцу, а ён успыхвае за ім наўкола выявай боскага анёла, які на вышыню вышынь імчыцца, пасля нібы арол раскіне ветразь пер'я, застыне паміж хмар высока, і перад тым, як рынуцца на звера, таго заб'е стралою вока. Палонены ў цянётах далечы лунае, і з месца не скранецца ні на хвілю, нібы прыбітыя да неба крыллі. Яна вось гэтак надо мною зяе. Альбо сонца ясна свеціць, альбо ноч у чорным строі. Я сачу цябе па свеце, ты са мной, хоць не са мною. О так. Калі яна ўстае перад вачамі, у чыстым полі ці ў гаі цяністым я маўчы, прашу сябе дарэмна. Словы самі злятаюць з вуснаў, раптам вымаўлю імя. Мой хтось падслухае, распусціць злую плётку, а прыхлусіць там кожнаму ў ахвотку. Я помню ранак, сонца першы росчырк. Прайшоў нядаўна невялікі дожджык, і мгла ў разлогах, быццам гурбы снегу, а на лугах, як дыяменты, росы ззяюць. У небе зоркі тонуць па начным абегу, а ўверсе астрачка мігціць усходняя. З тае пары вітаюся я з ёй штодня. Там, ля альтанкі, думкі, ха-ха-хай, збягаюць. Я не аб тым. О, рамантычнае гарэнне! От ліха галавакружэнне! Быў ранак іншы, хмарны, пасівелы, дождж ліў, і вецер сцюжай дзьмухаў. Я галаву схаваў у кусцік. Мяне малятка і падслухаў. Не ведаю, ці толькі енкі, ці ён імя тады падслухаў, бо надта блізка быў той кусцік. Ксёндз. О, бедны хлопец, звар'яцелы, што кажаш? Хто цябе падслухаў? Пустэльнік. Хто? Пэўна, светлячок маленькі, які тут поўзаў на галінцы, мігцеў і настаўляў свой вусік. Ах, чалавечае стварэнне! Мне захацеў ён сам адкрыцца, параду даць альбо суцешыць. Навошта стогны і мучэнні? Эй, галавы не варта вешаць, бо ты ніколечкі не вінны, што надта пекная дзяўчына. Я сам нясу пякноты яску. У ёй мой гонар і пашана. Хоць кусцік асвятляю ясна, хоць кажуць, гожы светлячок, да згубы мне яна штуршок, фінал наканаваны. Для яшчарак мы лёгкая здабыча. Красу сваю пракляў бы я ўласна, пэрліне той, хто будзе рады, якая смерць на ўсіх нас кліча. А што рабіць? Не маю улады, пакуль жыву, іскра не згасна. Пакуль жыву, іскра не згасна. Дзеці. Паслухайце, вось цуд які. Ах, тата, ці ты чуў аб гэткім цудзе? Ці можа быць, каб чарвякі парады прамаўлялі людзям? Пустэльнік. Чаму і не? Хадзеце, мальцы, да канторкі. Схілецеся, падстаўце вушка, тут душка просіць вас, каб з гэтай норкі была яна ў малітву ўзята. Дзіця. Так, так. Так, тата, тата, там хтосьці стукае зацята, нібы гадзіннік пад падушкай. Што гэта, тата? Так, ток-ток. Пустэльнік. Маленькі дрэва точыць чарвячок, а быў вялікім ліхвяром. Што хочаш, душка? Тры пацеркі прашу я толькі. Ага, патрапіў скнара. Знаў таго я дзеда. Калісьці быў ён мне суседам. У золаце ён марыў захлынуцца, закрыўшы хату на завалы. Не дбаў, што за парогам застаюцца удовы і сіроты, шкадаваў ім і хлеба чэрствае скарынку, і шэлега адломак, і крупінку. Душа яго ляжала ў мяшку з грашыма. Цяпер за тое, пасля смерці. О, чуеце, як ён свідруе, верціць, пакуль у пекле кару слушную не прыме. Хто з вас жадае, ласку яму дайце, малітву за яго разы тры прачытайце. Ксёндз уваходзіць са шклянкаю вады. Пустэльнік. А ты? Ты чуеш віск ад злога духа? Ксёндз. О, божухна, што ён яшчэ прыкмеціў? Няма нічога, цёмна ўсюды, глуха. Пустэльнік. Паслухай тут, пастаў жа лепей вуха. Сюды, сюды хадзеце, мае дзеці, ці чуеце? Дзіцё. Так, тата, так, напраўду, там хтосьці кажа. Пустэльнік. Што ж, нам дай параду. Ксёндз. А ну спаць, дзеці, змары вас трывожаць. Няма ні шоргату нідзе, ні кроку. Пустэльнік. Прыродных галасоў стары ўлавіць не можа. Ксёндз. Мой брат, Вазьмі вады ў далоні, абмый чало, мо тое дасць палёгку. Вада запал твой ахалоніць. Пустэльнік мыецца, у гэты момант гадзіннік пачынае біць. Пасля колькіх удараў пустэльнік пралівае ваду і глядзіць нерухома, засяроджана і панура. Вось! Б'е 10-я гадзіна! Крычыць певень. І певень першы раз прагаласіў: Жыццё мінуе ў часе плынным. Адна свечка на століку гасне. І першае святло час загасіў. Дзве! Дзве яшчэ гадзіны! О, як халодна! Сівер свішча праз шчыліны! Халодна тут! Дзе я? Ксёндз. У сябра дома. Пустэльнік. Я, пэўна, настрашыў цябе начной парою і крыкам, і адзеннем дзіўнага пакрою. Я нешта распавёў, ты не кажы нікому. Вандроўнік бедны я, з краёў чужых іду. Калі прайшоў я на палову свой гасцінец, мяне абрабаваў крылаты мах, злачынец. Цяпер тым і прыкрыюся, што сам знайду. Няшчадны! Скраў ён у мяне ўсе скарбы свету, пакінуў толькі цноту шчырага паэта. Ксёндз, які без адрыву глядзеў на свечку, да пустэльніка. Мой Бог, цішэй! Да дзяцей. Са свечкаю хто гайдамачыць? Пустэльнік. Прырода, як і мы, хавае свае тайны, а кожны цуд ты хочаш думкай растлумачыць. Няўжо падзей не бачыў, ксёнжа, незвычайных? Дзівосы ёсць, якія розум не спазнае. Ксёндз. Сын мой. Пустэльнік. Сын мой? Твой голас, быццам бліскавіца, выхоплівае розум мой з глыбі зацьмення. Так, пазнаю, дзе я, хто даў мне ў буру укрыцца. Ты, бацька мой другі, айчына тут святая, знаёмы любы дом, ды ўсё пакорна змене, і дзеткі выраслі, і скронь твая сівая. Ксёндз збянтэжаны бярэ свечку, углядаецца. Як? Ведаеш мяне? То ён! Так быць не можа! Пустэльнік. Я Густаў! Ксёндз. Густаў! Густаў! О, магутны Божа! Мой вучань! Сын! Густаў. Яшчэ магу цябе абняць, бо неўзабаве мушу ў край пайсці далёкі. Той шлях і ты пасля павінен сам прыняць. Абдымемся, пакуль не развялі дарогі. Ксёндз. Дзе быў? Чаму такая доўгая вандроўка? Куды адправіўся і знік неспадзявана? Мой Бог, як быццам у ваду каменнем кануў. Не напісаць ліста, не перадаць і слоўка. Гляджу я, слухаю цябе, а сам нямею. Краса і гонар моладзі ў нашай школе. Я на цябе вялікія ўскладаў надзеі. Ці можна так сябе губіць па ўласнай волі? Густаў. Ну што ж, калі казаць мы гэтак пачынаем, хто вінаваты, маю права я спытаць і адкажу, што ты, бо навучыў чытаць, і кнігі мне дзівосныя даваў чытаць, і пеклам для мяне зямлю зрабіў, і раем. А тут толькі зямля. Ксёндз. Што чую? О, мучэнне! Цябе згубіў я. Маю чыстае сумленне, сам пеставаў цябе як сына. Густаў. Таму уласна табе дарую. Ксёндз. Аб адным прасіў у Бога, каб я цябе, мой сын, яшчэ жывым убачыў. Густаў. Абдымемся. Глядзіць на свечку. Пакуль яна палае ясна. Ласкавы Бог сустрэчу гэтую прызначыў. Ах, вельмі позна. Доўгая назад дарога. Ксёндз. Раскажаш раніцай усе свае прыгоды. Стаміўся ты, патрэбны табе сон харошы. Густаў. О, дзякуй. Не магу прыняць тваю лагоду. Я заплаціць не маю чым у сваёй ношы. Ксёндз. Ты што? Густаў. Пракляты, хто не думае пра плату. На свеце акупіць мы ўсім павінны страту. Калі не працай, то слязьмі ці дабрынёй. Айцец нябесны нам цаною незямной аплоціць іх. Блукаў я шмат, але пакуты свае пакінуў там, дзе ведаў кожны кут я. Там выплаканы мной пачуцці ўсе да рэшты, а новыя даўгі набраць і быць пасля бязгрэшным. Надась наведаў дом нябожчыцы матулі і ледзь яго пазнаў. Адны вятры ў ім дзьмулі. Куды зірнеш — руіны, пустка і знішчэнне. Зеўрае плот, з падлогі выбіты каменні, а на дзядзінцы скрозь трава, дзядоўнік пыльны, навокал цішыня, як між крыжоў магільных. О, іншыя былі прыезды ў тыя брамы, якімі здалячынь вяртаўся я да мамы. Насустрач несліся вясёлыя вітанні, яшчэ за горадам слух ветлівых спатканне. На двор мае браткі, сястрычкі выбягаюць. Гэй, Густаў, Густаў, каламажку запыняюць, лятуць назад, смакуюць пернік па дарозе. Чакае маці з бласлаўленнем на парозе, і сябрукі спяшаюцца абняць, паціснуць рукі. Цяпер жа крохкі друз, гуляюць ветру гукі, чутны сабакі нудны брэх і нейкі стук. Ах, ты жывы, наш верны, наш пачцівы круг, ахоўнік і блазнюк, пястун усёй радзіны. З прыяцеляў і слуг застаўся тут адзіны, і голадам знясілены, і даўняй ранай пільнуеш дзверы без замка і дом без пана. Круг мой бяжыць, хвастом матляе, брэша глуха, на грудзі ўскочыў мне, завыў і ўпаў без духу. Агонь заўважыў я, зайшоў. І як кашмар сякеру асвятліў у цемрадзі ліхтар. Рабуе злодзей рэшткі дзён, што прамінулі. У месца б'е, дзе колісь ложак быў матулі, і рве масніцы злодзей і вымае цэглу, штурхнуў, да і вочы ледзь яго на лоб не ўзбеглі, дрыжыць, а я заплакаў. Але ў змроку хтось набліжаўся. Кій рыпеў пры кожным кроку. Старая ў лахманах, на твары сум і стома, уся нібы чысцовы прывід невядомы, што ценем па пустым нячутна ходзіць гмаху. Убачыла мяне, жагнаецца ад страху. Не бойся, з намі Бог. Хто ты, моя кахана? Чаго па доме знішчаным блукаеш зрана? Нябожа бедная, мне кажа са слязамі, жыла я тут у доме з добрымі панамі. Няхай жа людзям тым спакой адвечны свеціць, але пан Бог не даў ім шчасця, ды і дзецям. Памерлі. Дом іх кінуты гніе паціху, і паніч, пэўна, не жыве, няма і слыху. Кальнула сэрца мне, я сцяўся ля парога. Няўжо мінула ўсё, Ксёндз. апроч душы і Бога, міне ўсё на зямлі, і шчасце, і нядоля. Густаў. Твой дом таіць таксама згадкі. Тут, пры школе, я з дзецьмі на двары перасыпаў пясок. Мы бегалі па гнёзды птушак у лясок, паблізу ў рэчцы плавалі, будзілі хвалі, на лузе ў зайца са студэнтамі гулялі. У гай заходзіў я пад лісця ў шапаценне, Гамэра слухаў там, спрачаўся з Тасам і разам з Янам здабываў свабоду Вене. Шыхтуйцеся, паплечнікам крычу. Тым часам крывавы месяц хмар паганскіх струмяніцца, а там навалай немцаў наступаюць роты. Паводы карацей, наставіць дзіды! З лёту на ворага напаў, за мною бліскавіцы айчынных шабляў, і лятуць з-пад іх віхораў цюрбаны і галовы, і лямант б'ецца ў зоры. Удол убіта зграя пешых янычараў, у пыле капытоў страшэнны гук удараў, завал адкінуты ўжо ворагі далёка. Яна прыйшла зірнуць, як мы гулялі, дзеці, нібыта ўзнікла пад харугваю прарока. Тады ўва мне памерлі Готфрыд і Ян Трэці. Зрабілася яна ўладаркаю маёю, і думкі толькі пра яе, пры ёй, за ёю, паўсюль яна, яе сляды, яе выявы. Я помню, вочы ўбачыў, годную паставу, няёмка павіталіся тым першым разам, а там, на ўзгорку, мы Русо чыталі разам. Альтанку для яе зрабіў каля крыніцы, сюды прыносілі грыбы і кветкі і суніцы. Над ручаём любілі пастаяць з вудою, дзе стронгу бачна пад празрыстаю вадою. А сёння Ксёндз. плач. Але, на жаль, боль успамінаў настолькі мучыць. Ён не зменіць бег хвілінаў. Густаў. Пасля гадоў і чарады выпрабаванняў вярнуўся ў дом шчаслівы я ў гаротным стане. Камень вось уяві твайго дзяцінства цацка. Яго ты ўзяў, вандроўкі з ім дзяліў па-брацку, пасля прынёс назад таму даць чалавеку, што пеставаў цябе на самым раннім веку. Але пад галаву памерламу старому паклаў яго, адчуўшы гостры жаль і стому. Калі камень не пусціць горкую слязіну, яго і без суда ты ў пекла можаш кінуць. Ксёндз. Не горкая сляза, калі за часам жорсткім прымешана пра шчасце памяць, нектар боскі. Спагада, чуласць свецяцца ў той слязінцы, атрута горкая хіба, сляза злачынца. Густаў. Далей паслухай. Я пайшоў гуляць па садзе. Тут прахалода, як раней, ліецца па прасадзе, і тымі ж хмарамі пакрытыя нябёсы, і месяц бледны, дыяментавыя росы, туман зямлю нібы калядны снег аточыў, і тоне зораў грамада ў глыбінях ночы, і астрачка мая зіхціць усходняя, якая той парой свяціла нам штодня ў мясцінах яснага юнацтва. Запалілі пачуцці сэрца мне і раны ў ім адкрылі. Усё як і раней. Аднак яе няма. Чу, шолах ля альтанкі? Ці няўжо яна? Не. Замець лёгкая вір лісцяў падхапіла. Альтанка, шчасця ты калыска і магіла. Я тут знайшоў, я тут згубіў. Яна ж учора была тут і ўдыхала пах, што кветкі дораць. Вакол агледзеў. Марна, марна зрок блукаў. Малога толькі я прыкмеціў павука. З лістка звісаў. Слабая ўецца павуцінка. Мы з ім са светам злучаны ледзь-ледзь ніцінкай. Стаміўся, і ў альтанцы я прысеў на лаўку. На ёй букетик і лісточак панад траўкай. Маленькі той лісток, лістка майго палова. Апошнія напомніў словы: «Будь здарова». Мой даўні сябар, вось ізноў з табой спаткаўся. Час доўгі з ім я размаўляў, пра ўсё пытаўся, ці прачынаецца яна не вельмі рана, якія п'есы грае на фартэпіяна, якою на прагулцы цешыцца крыніцай, дзе любіць сумаваць яна, дзе весяліцца. Румянец ці палае на шчаках яе, калі сама знячэўку ўспомніць пра мяне. Што чую? За цікаўнасць Бог мяне карае. Замужняя! Спярша вось песенка старая. Спярша цябе, дзяўчына, успомніць што хвіліну. Хор дзяцей. Кахае так дзяўчына, успомніць што хвіліну. Густаў. Затым у той дзяўчыны на дзень раз успаміны. Хор дзяцей. Пасля табе дабры дзень прашэпча раз на тыдзень. Густаў. Міла не забывае, што месяц успамінае. Хор дзяцей. Ого, не забывае, што месяц успамінае. Густаў. Бягуць вады струмені, згас памяці ўзыход. Прыпомніць на вялік дзень хоць раз адзін на год. Хор дзяцей. Сардэчная дзяўчына, на год раз успаміны. Густаў. Ёй нельга памяткаў. І з памяці парога, як прах, адкінула прэч рэшцінку былога. Я помню, там, далей, за агароджай саду агні, палац, незразумелая мне ўлада збівае крок мой, вабіць, дзе стаяць карэты, дзе фурманы гамоняць, і ля парапета я праз акна крышталь убачыў госці ў зале. Музыкі граюць, пэўна, свята там спраўлялі, тост кажуць, нехта выкрыкнуў: «Няхай жыве!» Падхоплены той заклік над сталом плыве. «Няхай жыве!» Міжвольна паўтарыў іх словы, у думках без журбы дадаў: «Дык будь здарова!» Бяседа незнаёмцаў захапкі ўсхваляе, а ксёндз прамоваю каханкаў бласлаўляе. І раптам, ах, забіты успамінам я, мой Бог, ён вымаўляе там яе імя. Не веру! Ледзь пазнаць за ззяннем і за звонам яна! Так! Кажа ціха: «Дзякуем, васпан». Раз'юшаны, аслеплены, хацеў рамёнам шкло выціснуць і сам без памяці упаў. Але ж тады не памяць страціў я, а розум. Ксёндз. Ты сам шукаў добраахвотнае пакуты. Густаў. Як труп я кінуты ляжаў, і толькі слёзы зіхцелі на траве каля вяселля смуты. Апошні міг двубоя, ласкі і атруты. Ачнуўся, ужо ні гуку. Хвілю я чакаю, усход крывавіць, быццам неба крэсляць слёзы. Як вечнасць тая хвіля і як бліскавіца. У судны час яна павінна паўтарыцца. Анёлам смерці я так выгнаны быў з раю. Ксёндз. Ты не цвялі на паўзагоеную рану. Старая ёсць і слушная перасцярога. Падзеі, што прайшлі, нанова не паўстануць. Павінны пазнаваць мы волю Пана Бога. Густаў. О не! Для нас быць разам — Бога прызначэнне. Адна нам зорка ззяла ў часе нараджэння. Гадамі роўныя і знешне, як блізняты, бы кроплі дзве, хоць з розных плыняў дзей узяты. Адно і тое ж думалі, адно любілі і ненавідзелі аднолькава па сіле. Адно і тое ж нам пачуцці запаляла. Бог завязаў вузлы, а ты іх разарвала. Жанчына, марная пушынка, сам анёлак зайздросціць яе лёгкасці, істота ветру, але душа яе ніжэй, чым пекла нетры. Ёй вочы засціць золата павабны ўсполах. Куфэрак гонару, але ўнутры так пуста. Хай золатам паўстане ўсё наўкола, чаго крануцца яе сэрца, вусны. Цалуй жа золата, яго бяздушны холад, і ўсё ж, калі б я выбар сёння меў, вось найпрыгожая, сказалі б мне, дзяўчына, якую Бог дагэтуль паказаць не смеў, пякнейшая, чымся анёл пад аблачынай, чым сны мае альбо паэтава натхненне, чым нават ты. Я за цябе яе аддам, за позірку твайго імгненне. І каб у склад пасагу прапанавалі б мне ўсе скарбы тага, жыццё ў раі і сад нябесны сам, усё я за цябе аддам, а ёй і позірку не падарую, каб за сваю красу і разнастайнасць бляску яна прасіла ад мяне каханне альбо ж жыцця таго малую частку, табе якое цалкам ахвярую, каб год прасіла мой ці месяц, тыдзень, ці на адну хвіліну ласкі, ці больш, чым ветліва сказаць «дабры дзень». Не, не магу. Я іншую кахаць не ў стане. А ты з халодным сэрцам і паглядам прамовіла смяротнае наканаванне. Заззялі апраметныя кастры. Яны ланцуг, які да гэтае пары нас скоўваў, распалілі да бяла, пракляты. Спакусніца, забіла ты мяне каварна. Нябёсы пакараюць. Час ідзе адплаты. Сам я не адпушчу бяскарна. За здраду расквітаюся з табой. Дастае стылет. Бліскотку вось нясу для ясных панаў. Ёй для тастоў я нацаджу віна ў кіліхі. Вянец жа твой, жанчына, параджэнне ліха. Табе на шыі зацягну пятлёй, і як уласнасць звалаку цябе я ў пекла. Іду! О не! Забіць яе навекі. Мне трэба быць зласней за ўсіх шатанаў. Дык прэч жалезе! Памяць будзе ёй пакутай. Няхай яе клінкі сумлення раняць. Пайду без зброі і атруты. І словам свята я не буду ганіць, я толькі пагляджу ў твар ёй проста, у залі, дзе віно разліта на стале. З кашуляю парванай, з лісцем на чале я выйшаў перад каралевай тостаў. І раптам зграя з-за стала прыўстала, кіліхі ўскінулі, крычаць «Тваё здароўе!», прысесці просяць, нібы ў моры скалы стаю, не варухнуўшыся, бязмоўны. Вакол жа скокі пачаліся. Гей, запрашаюць, задзіраючы галовы, а я да сэрца прыціскаю лісцік і не кажу ім ані слова. Тады яна з анёльскім чараваннем пытаецца мяне: «Госць мой, адкуль да нас вы прыбылі? Хто вы, як клічуць вас?» Але ў адказ маё маўчанне. І толькі позіркам змяі палю яе бязлітасці і шкадавання. Хай будзе мёртвай, як камень на скрыжаванні, наскрозь працята будзе позіркам маім. Як дым пякельны, ёй увап'юся пад павекі і адаб'юся ў памяці навекі. Так буду у яе думках цэлы дзень я, і ўночы, ува сне, і ў летуценнях. Яна на траўцы лёгкая пушынка. З эфіру асцярожна можна дзьмухаць. Яна страшыцца рэзкіх рухаў. Пагроза ёй сляза, расінка. Неасцярожны стогн мой гучны усю міжволі скаланае. Настрой яе мой смутак ценем ахінае. Абодвух душы адчувалі мы выключна, адзін падумае, другі адразу адгадае, раскрые сэрца запаветную тайніцу, убачыўшы на твары зморшчынку адчаю ці усмешку. Бачна ўсё, як у крыніцы, і пачуццё ледзь толькі загарыцца у маіх вачах анёлам раю, ёй проста ў сэрца пранікае, ды і мне ў адказ у вачах яе іскрыцца. Ах, гэтак я кахаў, даў волю засмучэнню. Няўжо каханая належыць асуджэнню? Чым вінаватая яна? Якой жа саграшыла дзеяй? Былі яе размовы, што салодкая мана давала беспадстаўныя надзеі, якімі вабіла, дражніла, сурочным поглядам прываражыла, ці прысягала мне па дарагой цане? Ды не. Я сам прыдумваў чары і акуды, і мроямі наяве і ўва сне сабе рабіў пякучую атруту, і сам ахвотна выпіў пакрысе. Цяпер цярплю пакуты. Якія ідэалы дух мой узнясе? Дзе дабрачыннасць, гонар, слава? Нічога, ах, адзінае каханне, існасць. Але патрабаваць, што маю права? Я не прашу ўзаемнасці, а блізкасць адчулі б мы, як родныя сястра і брат, і толькі маю захаваць яе пагляд. Згадзіўся б і на гэта, каб я мог уночы, ці ўдзень, ці ўвечар, альбо на світанні спаткаць яе з ласкавым прывітаннем, наблізіцца ціхутка, зазірнуць у вочы. Вось шчасце. Трызніць, распаляць сябе не варта. Я нават не змагу яе цяпер аклікнуць. Яна заўсёды пад наглядам варты. Дык што? Сысці мне? Знікнуць? Так, памерці? Каменні людзі! Не ведаць вам, як цяжка паміраць пустэльніку. Самотны ён, хаця навокал акіян жыцця. Далоні сябра на пасцелі сну бяссоннага павекі не закрыюць з мірам. Вянкі не лягуць на труну. Дадому з прадвечнасці не правядзе ніхто, і жвіру не кінуць, ды і паплакаць а нікому. Хай гэта ўсё ўявіцца табе, як памяць пра маіх пачуццяў мукі. Надзень хіба тваю галоўку абаўе жалобны вэлюм, чорныя карункі. Слязінка смутку ў вочках заблішчыць. Падумаеш, ён так мяне кахаў. Стой, жаласны піскун, стой, не вішчы, нібы дзіця ад крыўды застагнаў. Усё ўзялі нябёсы, розум і душу, а скепкі гонару ўсё ж нельга адабраць. Жывы няздольны быў я жабраваць, і мёртвы літасці не папрашу. Рабі, што хочаш ты. Сабе сама будь паняй. Забудь. Забуду я. Навекі забываю. Яе абрысы ўсё цямней. Ужо расталі. Раскрыліся ўжо вечнасці ўладанні. Мінулым шалам пагарджаю. Ах, уздыхаю я. Аб чым? Аб той жа пані. І нават мёртвы я забыць яе не ў стане, пакуль яна стаіць, наяве сніцца, слязінкі коцяцца, яна па мне рыдае. Плач, любая, твой Густаў памірае. Ну, далей, Густаў, смела! Не бойся, мілая, ён не баіцца. Чаго шкадуеш ты, з сабой не забірае. Табе ўсё, што меў на свеце белым, і святы, і жыццё, зямля і неба. Нічога мне твайго, ні слёз не трэба. Калі чароўную дзяўчыну, не, кабету ты ўбачыш, пра мяне яна спытае раптам, дык не кажы, што надта тужыў і згінуў ад свайго стылета. Паведай так: ён быў заўжды румяны, любіў у карты пагуляць, не ведаў гора, ніколі і не ўспамінаў каханай. Нядрэнным славіўся танцорам, аднойчы ў танцы вывіхнуў нагу, так і памёр. Ксёндз. Пабойся Бога. Ці я зразумець магу? Ксёндз хапае яго за руку са стылетам. Густаў стаіць. Гадзіннік пачынае біць. Густаў. Ланцуг бразгоча. 11. Ксёндз. Ах, Густаў! Спявае другі раз певень. Густаў. О, другі спявае раз. Час настае са светам развітацца. Гадзіннік перастае біць, гасне другая свечка. Агонь другі пагас. Канец. Яго прыспешыў я. Дастае стылет з раны і хавае. Ксёндз. Ратуйце! Божа, памажы сваёй парадаю. Стылет сабе ўстраміў да самага цаўя, ахвяраю вар'яцтва паў. Густаў. Але ж не падаю. Ксёндз. О, Густаў! Грэх даруй яму, магутны Божа! Густаў. Ах, не турбуйся, калі ласка, пра мяне. Здзяйсняецца такое дзень не кожны. Асуджаны, так сталася дзеля навукі. Вось паўтарыў тут, што было раней. Ксёндз. Што гэта? Густаў. Чары, варажба і штукі. Ксёндз. Ах, божухна, дрыжаць ад страху ногі. Ісус Марыя, што ўсё гэта значыць? Густаў. Прайшлі гадзіны дзве. Любові, плача. Цяпер прыходзіць час перасцярогі. Ксёндз. Сядай і набяры паветра ў грудзі, агледзець раны мне дазволь. Густаў. Даю я слова. Да дня апошняга стылет у похвах будзе. І не хвалюйся, ксёнжа. Я зусім здаровы. Ксёндз. Што гэта? Я не разумею. Густаў. Плён трызнення альбо акуды. Ды ўсё ж існуе зброя, прыдатная для барацьбы з душою, што не кране цялеснага адзення. Я гэтай зброяй быў забіты двойчы. Ёй пры жыцці былі дзяўчыны вочы, а пасля смерці роспачная скруха. Ксёндз. У імя Айца і Сына і Святога Духа, чаго стаіш, як у зямлю мярцвяк убіты? Ах, вочы, далібог, нібы бяльмом пакрыты. Стаў пульс. Халодныя, як лёд, твае далоні. Што значыць гэта ўсё? Густаў. Пазней скажу, не сёння. Паслухай, для чаго я зноў на свет з'явіўся. У час, калі прыйшоў я да твайго парога, ты разам з дзецьмі за нябожчыкаў маліўся, Ахвярна літасці да іх прасіў у Бога. Ксёндз. Закончыць трэба. Густаў. Ты прызнайся клятвай кроўнай, у пекла, чысцец, верыш? Ксёндз. Веру, безумоўна, ва ўсё, што адкрывае нам пісьмо Хрыстова. Чаму касцёл нас вучыць? Ён душы ахова. Густаў. А веру, што народ здаўна захоўваў свята, ты падзяляеш? Ах, дзяды, дзень памінання. Скажы, чаму забараняеш гэта свята? Ксёндз. З паганскіх прымхаў, жахаў, невуцкіх паданняў дзяды бяруць пачатак. І касцёла ўлада люд выхаваць і выбіць рэшты забабонаў. Густаў паказвае на зямлю. Прыслухайся да нас. Вось шчырая парада. Вярні дзяды. Там ля нябёсаў трона, калі жыццё узважваюць на шалях, адна сляза слугі над целам пана, што збегла з веек шчыра засмучоных, важней, чымся публічныя прызнанні ў жалю, чым галашэнні баб, дзе фальш не прыхавана. Калі насамрэч сваяка шкадуюць, народ яму запаліць над магілай свечку, і вечнасці вятры яе ўжо не задзьмуюць. Я ведаю, калі хлябец ці перапечку, ці мёду пакладуць на мокры жвір, ці жменяю мукі яго пасыпяць ціха, душу насыціць тое лепш, чым вір радні на балі, зладжаным з дзяржаўнай пыхай. Ксёндз. Маўчы! Дзяды не свята, а начныя сходкі на могілках ці на глухой паляне, дзікунскія абрады, чары, плёткі, няма ад цемрашальства абароны. Паўсюль бязбожныя раяцца забабоны пра духаў ночы, упыроў і зданяў. Густаў. Так? Духаў не існуе? Не мае свет душы? Падобны да бліскучага шкілета, якога лекар тайнай ніткай зварушыў. А мо нібы гадзіннік ён вялізны, цяжар сусветны круціць механізмы. Не знаць вам, хто падвесіў вагі свету. Пра колы і спружыны розум вас навучыць, але не бачыце ў руцэ вы ключык. Калі б зямное покрыва з вачэй упала, вакол сябе ты ўгледзеў жыццяў бы нямала, што надаюць змярцвелай куле свету рух. Да дзяцей, якія ўваходзяць. Прыстаўце вуха да канторкі, дзеці. Чаго жадаеш, змрочны дух? Голас з канторкі. Тры пацеркі, каб не цярпець па смерці. Ксёндз страшна збянтэжаны. О, божухна! Эй, альтарыста абудзеце! Ах, слова стало телом, эй, сюды ўсе ідзеце! Густаў. Саромся, ксёнжа мой. Дзе розум, а дзе вера? Мацнейшы крыж, чым варта, што сюды прымчыцца. А хто баіцца Бога, нечага страшыцца? Ксёндз. Кажы, што патрабуеш. Ах, упыр, хімера! Густаў. Я сам нічога, але проськаў цэлы свет. Цю, вось матыль крылаты, як стылет. Паўсюдна вочкамі мігцяць яго сабраты. Яны раяцца і свае сплятаюць спраты нябачнай павуцінаю злачынстваў здрады. Але для шэрых матылёў быць пад праменнем з усіх найгоршым лічыцца мучэннем. Лятуць хмарынай загасіць агонь лямпады. Глядзі, адзін вялікі, зграбны, франт вусаты, напэўна, каралёк быў, альбо пан багаты, без розума, затое шмат пагарды хворай. Цень крылаў поўз па ўсёй краіне сеткай кратаў. А там, што за мятлюк слізготны і куртаты? Быў паслухмяным цэнзарам прыдворным, Губіў мастацтва кветкі ён заўзята, зуб запускаючы гадзюкі і пырскаючы жоўцю чорнай. Сваім атрутным тонкім джалам з маленькага зародку зніштажаў ён усходы новыя навукі. А тыя сноў даюць, гудуць нясцерпныя, гаспадарам сваім на выгляд верныя. Лісліўцы, плеткары, прыслугачы, лятуць, ствараючы зласлоўя ветер, на парасткі свабоды зграяй саранчы. Настане страшны суд, іх забыццё пакрые. За вусякоў такіх, о мае дзеці, не трэба слова замаўляць святой Марыі. Хоць ёсць, хто варты літасці і ў гэтай драме. Твае прыяцелі і вучні, каго лічылі мы надзейнымі сябрамі, якім жар сэрца раздзімаў ты штучна. От доля! Пырхаць з цемры да святла няспынна. Цяпер я абвяшчу. Над вечнасці парогам жыццё я сцяў у тры кароткія гадзіны. Табе, а праз цябе усім даў засцярогу. Не мне, а ім нясі імшы ахвяры. Нічога апрача ўспамінаў не жадаю. Было жыццё за грэх мой цяжкай карай. Цяпер не знаю, муку я ці ўзнагароду маю. Хто на зямлі, пазнаўшы райскія пяшчоты, другую сам палову адшукаў сваёй істоты, хто цалкам сэрцам і душой у каханні гінуў, заўжды той будзе побач з мілаю дзяўчынай. Яна ўладарыць думкамі, натхненнем. Я пасля смерці ўсюды сэрцам з ёю быць мушу, і за постаццю мне дарагою лячу з каронным ценем. Хто верны быў стваральніку зямному, прыняты будзе той на райскае улонне. А хто з нячыстым жыў, патрапіць у бяздонне. Там суджана спаліцца ўсяму злому. Але, на шчасце, нас вялі анёлы. Смех будучыні мне і ёй вясёлы. Калі за ёй блукаю ценем непачутым, бываю я ў раі ці ў пекле лютым, дзе ўспомніць пра мяне, пралье дзе слёзку, я ветрыкам папраўлю ёй прычоску, альбо ў паветраны струмень сам пранікаю, яна мяне ўдыхае. Хто ведае кахання крохкасць і няпэўнасць, быць можа, да мяне адчуе рэўнасць. Так буду ценем красціся нявольным за поступам яе па ўсёй планеце, пакуль яна жыве на белым свеце. І ў неба я ўздымуся з мілай, як з анёлам. Гадзіннік пачынае біць. Слухайце і зважце ў сябе лепей. Так, паводле Божага наказу, хто да смерці пабываў на небе, мёртвы ў неба трапіць не адразу. Гадзіннік перастае біць, крычыць певень, лямпа перад абразом гасне. Густаў знікае. Хор: слухайма, зважайма ў сябе лепей. Так, паводле Божага наказу, хто да смерці пабываў на небе, мёртвы ў неба трапіць не адразу.